сябры. Добрый день вам. Сегодня мы хотим поразмаўляць на такую важную актуальную тему на дадзены момент. Это курапаты и те падзеі, якія адбываюцца в гэты час вакол іх. Курапатах и вакол курапатаў. Хочется сказать, что такое курапаты, что такое курапаты для Беларуси, для нас особисто, но я думаю, для всех вас. Курапаты это лесны масіў, невялічкі лясок каля Менска, каля кальцавой дарогі Менскай, у якіх пры канцы 30-х, пачатку 40-х гадоў адбываліся масавыя расстрэлы мірнага насельніцтва Беларусі. За няпоўных 3 гады там па некаторых археалагічных дадзеных было расстраляна до 250 тысяч чалавек. На магілах былі знойдзены косткі маладых жанчынаў і нават дзяцей. И большасць загіблых там это маладыя мужчыны, то бок цвет беларускага народу. Пры канцы 80-х гадоў Зенон Пазняк абнародаваў інфармацыю пра курапаты, былі праведзены археалагічныя даследаванні. Зразумела, што камуністычныя ўлады адразу сказалі, што гэта там расстрэльвалі. Немцы падчас войны расстрэльвалі габрэяў, расстрэльвалі палякаў, кого только там не расстрэльвалі, только не беларусаў. Та ж самая гісторыя, як і з Катыні. Так, так. А потім але все ж таки археалагічныя даследаванні показали, что расстрэлы адбываліся там до войны и ў першыя дні войны. У той час, калі заходняя частка Менску уже была занята немцами, у ўсходняй часткі Менску бальшавікі яшчэ расстрэльвалі вязняў, палітычных вязняў менскіх турмаў. Так званая разгрузка турмаў. Так, бо эвакуяваць іх на ўсход у тыл не было магчымасці, таму іх вырашылі проста расстраляць. Таму зразумела, што там былі людзі розных нацыянальнасцей, розных палітычных поглядаў. Хочется сказаць, таксама былі праведзены яшчэ 2 там даследаванняў ўжо ўладаў, але чамусьці ўлады адразу пасля даследаванняў, пасля раскопак засакрэцілі гэтыя дадзеныя, што ускосна пацвярджае зноў жа, што там расстрэльвалі менавіта бальшавікі, а не немцы. І зараз мы паразважаем на эту тэму, чаму гэта важна для нас, для ўсіх, і як мы мусім на гэта рэагаваць. Ну, здаецца б, вось як ты сказаў, Сергей, что расстреливали большевики, это не сённяшнія ўлады, не сённяшнія каты, але чаму яны засакрэчаныя? Здаецца ж, бальшавікоў больш няма. Ніхто у здаровым, у цвярозым розуме не назаве себе бальшавіком. Але чаму засакрэчана? Можа быць, гэта ва ўладзе цяпер кіруюць нами тыя ідэйныя нашчадкі тых бальшавікоў. Так. А можа і не толькі ідэйныя. Можа і не толькі ідэйныя. Цалкам верагодна. Хотелось еще поразважаць, я бы сказал, что палітычныя вязні. Кто мог бы стать палітычным вязнем у тыя часы? Кожны з нас мог стаць палітычным вязнем, мог быць аб'яўлены ворагам народу. Вороги народу. Ты бараніў свою землю от колхознага рабства, ты вораг народа. Ты пахрысціў сваё дзіця у царкве, у касцёле, ты вораг народа. То бок руйнавалася ўсё тое, на чым стаяў народ. Традыцыйны лад жыцця нашага народа руйнаваўся. Выводзілі homo советикус, советский человек. Человек безвольный, бездушный, безбожный. Так. У якога нема ніякіх маральных арыентыраў. Такімі людзьмі лёгка кіраваць. Такія людзі, это як марыянеткі. Ім сказаў, трэба ісці ратаваць мировы пролетарыят. Яны і пойдуць. Але под словом ратаваць это такая пастка. Насамрэч, ратаваць это значит захапіць у іхнім разуменні. Вось люди старэйшага ўзросту, якія засталі яшчэ, заспелі вось гэтае асвобождение,
у 1939 годзе яны рассказывалі, вось прынамсі моя бабуля рассказывала, як упершыню бачыла гэтых асвабадзіцеляў. То бок яны былі некія, ну, азлобленыя, вось яны глядзелі, кажа, на нас, ну, як на ворагаў. А чаму? Была карова у гаспадарцы, была птушка ў гаспадарцы. Ось, людзі працавалі, а хто працуе, той і мае. І яны лічыліся якімі-то буржуямі. Ну так, а пришли освободители, як твоя бабуля их назвала, голодранцы. Пришли голодранцы. Забрать и поделить, это же основной принцип. Так, ось, гэта армія Шарыковых, якія прыйшлі забраць і падзяліць. Вось, і цяпер вяртаючыся. А хто супраць, той вораг народа, тых трэба ліквідаваць. Ліквідаваліся, я падкрэслю, курапаты — это толькі частка той праграмы, якая планамерна вялася па знішчэнні беларускага народа. У межах вось гэтай праграмы выводжвання ці вывадку, як тут лепей сказаць, гомо советикуса. І, ведаеце, курапаты толькі самае вядомае. У межах Менску гэта і Лошыца, гэта парк Чалюскінцаў, гэта Сцепянка. У Падворшай некалькі месцаў, каля Вілейкі, каля Барановичаў. Такіх месцаў по Беларусі, калі не тысячи, то сотні, это дакладна. Курапаты просто найбольш вядомыя, сусветна вядомыя і найбольш вялікае месца. Дзякуючы Зінову Станіславовичу Пазняку стала вядомая. Як сам Пазняк казаў, ён ведаў пра гэта, даведаўся пра курапаты ў 79 годзе. Дарэчы, назву курапаты ён сам прыдумаў, бо там было, называлася гэты лес Броды, а не курапаты. І ён менавіта, каб заблытаць КДБшников советских, называл это курапатами. И такие дзіўная гісторыя атрымалася, калі на пачатку 90-х пазнаходзілі некіх сведкаў, якія сведчылі, што у курапаты у 40-х годах немцы вадзілі расстрэльваць габрэяў. Але у 40-х годах назвы курапаты ніхто не ведаў, усе называлі гэта месца Броды. Ось, таму это просто немагчыма, каб немцы вадзілі менавіта ў курапаты, як сведчыў гэты сведка. Сведка ў двукоссі. Справа ў тым, што мы тут маем просто злачынства дзяржаўнага маштабу. І вось падзеі 4 красавіка, чаму яны такія рэзанансныя. Што адбылося 4 красавіка? Я трошки перагісторыю скажу. У 88 годзе, калі Пазняк адкрыў курапаты, у месцы тых масавых расстрэлаў пачаў стварацца так званы народны мемарыял. Людзі зрабілі крыжовую алею, пасярэдзіне гэтага лесу ёсць пагорак, які назвалі Галгофа, там усталяваныя галоўныя крыжы. Пад'ёмы да гэтага пагорку, дарожкі, сцежкі абгарадзілі такімі вялікімі крыжамі драўлянымі, і утварылася так званая крыжовая алея, і канцэпцыя этого народнага мемарыялу лес крыжоў. Кожны мог па сваіх загінулых падчас тых рэпрэсіяў, нават калі не ведае, дзе яго, бо шмат хто не ведае, дзе пахаваны ягоныя продкі, мог туды прыйсці. Это ж было сакрэтна. Бальшавікам мала забіць чалавека, трэба знішчыць па ім памяць. Таму цела не выдавалася, цела сакрэтна просто... Да невядома, дзе яно закопвалася, не хавалася, просто закопвалася. Так. І іншы раз расстрэльвалі цэлымі сем'ямі. Вы толькі уявіце сабе, наколькі людажэрная советская ўлада. Так. Імёнамі правадыроў, которых названы у нас вуліцы, ставяць помнікі.
Мы застали еще ну, вось гэтую ну, такую саўдэпію позднюю, яны ўжо баяліся расстрэльваць людзей. Ну, основных своих противников яны расстреляли ранее. Это 30-е, 40-е, 50-е годы. Кого не расстреляли, посадили в концлагеры ГУЛАГа. Вот. И уже та поздняя Саўдэпія, у якой нам давялося жить, это был ну, такі вариант, ну, больше ну, либеральный, коли так можно сказать. Коли можно, ну, уже не расстреливали. Уже так шмат не расстреливали людей. Вот. Але вось слов з песні не выкинешь. Ось, і тая канцэпцыя была узгаднялася і з рэлігійнымі уладамі. Эта канцэпцыя ёсць, лісты это вот у грамадскага камітэта абароны курапатаў, такое аб'яднанне ёсць. Ёсць у прыватнасці у Лесі Чахольскага ёсць гэтыя дакументы ўсе, дзе ўзгадненне там подпісы тадашняга мітрапаліта Філарэта, каталіцкіх іерархаў подпісы, што яны згодны на такую канцэпцыю ушанавання памяці бязвінна загінулых у Карпатах. І вось за амаль 30 гадоў, уже 31 год. За 30 гадоў сфармаваўся такі народны мемарыял «Лес крыжоў» у памяць бязвінна загінулых у Курапатах. І ў мінулым годзе, летам, Зміцер Дашкевіч з паплечнікамі на людскія ахвяраванні за свае грошы вакол гэтага ляснога масіва былі ўсталяваныя крыжы, так званы крыжовы перыметр. Ну і зразумела, што за гэты час некаторыя крыжы спарахнелі, і вось улетку 18-го года Дашкевіч проста гэтых там каля сотні крыжоў проста аднавіў на новыя такія прыгожыя, зрабіў 6-метровыя крыжы, усталявалі вакол гэтых курапатаў. І вось 4 красавіка, трэба яшчэ дадаць, што раней належала Курапата компетенция по ушанаванню Курапату належала Міністэрству культуры, цяпер перадалі Курапатскі лес Бараўлянскаму лясгасу. Ось. Ну і зразумела, але ж законы не маюць адваротнай сілы, то бок закон дзейнічае ад момента прыняцця наперад, але нам за все, што было ўсталявана па старых законах, павінна быць. Новых крыжоў там ніхто не ўсталёўваў, замянілі старыя спарахнелыя. Новыя так ужо ўзгадняць трэба, тут ну такі закон. Але Бараўлянскі лясгас, гвалтоўны экскаватар, можете давець экскаватарамі, за некалькі гадзінаў выдралі жыўём. Некаторыя крыжы паламалі з зямлі, гэта 70 крыжоў пагрузілі на грузавікі, міліцыі там было і вывезлі. Прычым рабілася гэта так нахабна. Прыйшлі людзі, абаронцы Курапатаў, крычалі там, што вы робіце, те смеяліся ў твар, уключалі гучную музыку, шансоны там, запаливали цигарки, твардым. Звычайная реакция нормальных людей. Спытаться у вар'ята на халеру ён ламае крыж. Вот стоит крыж, вот, приехали вар'яты на тракторах, и они ломают крыж. Звычайная реакция человека подойти спытаться, что вы робите? Что вы робите? Вот. Это... Ну, в голове это просто не укладывается. Не укладывается. Ведаеце, когда я поглядел гэтыя кадры, я был настолько разгубленный, но я просто... У меня просто не было слов. Мы вчора были у Курапатах, зайшли, поставили книжки, помолились. І бачили, навіть у виходні дні, вони так спішаються, там, де стояли крижі, на це місце не устальовують зараз такий заборчик. Плот такі устальовують. До речі, може, гэта і файна, гэта символічна, бо коли починали розстрілювати людей, люди чули, кожна ніч стріли гучали, пістолетні стріли гучали, а майже як кулеметні черги. І був устальований високий 6-метровий плот вокруг Курапатов. І тепер вони так само городять плот вокруг Курапатов. Ранее, ведаете, когда я был еще подростком, ну, это припало
поздние годы Советского Союза, и по телевизору показывали немецкие фабрики смерти. Ось. І, ну, зрозуміло, от, ми думали, а кепська, безумовно, кепська, але це не задалека. А тут, бачите, фабрика смерти, ось тут у нас. Тут у нас. І ось праз гэтую фабрику смерти пропускали белорусов. Это, ну, это настолько жахліва. Ось, то бок, гэта, як некаторыя кажуць, ну, конец гісторыі. Вот, тое, што кепскае было, яно ўсё застанецца у мінулым. А вось сёння это ўжо ўсё, мы лепшыя сталі, мы сталі, як там кажуць, просвещенными, мы сталі больш гуманнымі, і такое не можа паўтарыцца. Да, от чаму важна зараз, каб наша рэакцыя была салідарна наконт курапатаў, што от зараз хочацца папярэдзіць словы тых, хто кажа, такое больш не паўторыцца, да і што там, гэта недзе ў Менску творыцца, прычым тут наша Бярозаўка. Але ад кожнага залежыць усё. Ты людзі, которые у 17 стагоддзях пасля тых войнаў сярэднявечча думалі, ну ўсё, такое не паўторыцца у свеце. Мы сталі разумнейшымі, яны думалі так. У Еўропе мір, так. Але пачаліся войны 17 стагоддзя, сярэдзіна 18 стагоддзя, пачатак 20 стагоддзя, людзі думалі, ну ўсё, будзе мір. Забудем, што было ў Мінда 20 стагоддзя, век прагрэсу. Зроблена столькі навуковых адкрыццяў за 20 год зроблена болей, чым за ўсю гісторыю чалавецтва. Здавалася б, все, ну, чалавек стаў больш разумным. Мір ва ўсім свеце, так. Але у 20 стагоддзі прыходзяць да ўлады бальшавікі ў Расіі, пасля захватваюць суседнія краіны, і як некаторыя кажуць, самая вялікая геапалітычная трагедыя – это развал Советского Союза. А я паўтару за іншымі людзьмі, самая вялікая геапалітычная трагедыя – это стварэнне Советского Союза. У Нямецчыне прыходзяць нацысты. Да, Гітлер да ўлады прыходзяць нацысты. Здавалася б, такое немагчыма, але гэта паўтараецца. Глядзім падзеі пачатку 90-х гадоў, таксама войны паўтараюцца, і всюды звязаны дыктатарскі рэжым, которые вось менавіта папіраюць маральнасць чалавека, папіраюць традыцыйныя лады. І цяпер тое ж самае творыцца, і вось мне хочацца працытаваць старшыню партыі БНФ Рыгора Кастусёва, который ў курапатах даў інтэрв'ю, сказаў, што мне страшна думаць пра тое, ці маюць гэтыя людзі, якія валяць крыжы, нейкую мяжу, калі яны становяцца, бо калі яны не становяцца, спачатку будуць паваленыя крыжы, пасля скідання званоў з цэркваў і касцёлаў, а пасля ў тых жа курапатах зноў пачнуць расстрэльваць людзей, і неважна, в якім гэта стагоддзе адбываецца. Гэта тут, это і зараз. Так. Ведаеце, ось мне прыйшла да галавы такая вот думка. Мы лічым іншы раз, што гісторыя абыходзіцца без нас. Гісторыю пішуць людзі, а ну што ж мы, простыя людзі, якім чынам можам спрачыніцца да напісання этой гісторыі. А я вам скажу вось одну рэч. Гісторыю сённяшніх дзён напішуць праз 20 год. І напішуць яе абавязкова пераможцы. І вельмі важна, каб мы не засталіся пераможанымі, таму што нас потым... Калі гісторыю будуць пісаць тыя, хто расстрэльваюць. Так, хто пераможа нас. І зноў нас абылгуць, дэманізуюць, і зноў скажуць, што беларусы безвольныя, бесхрыбетныя. Гэта... Што абсалютная неправда. Як часта бывала за апошнія 100 год. І вось, вяртаючыся да законнасці ўсталёўкі гэтых крыжоў, атрымліваецца, што крыжы па меркаванню тых уладаў, што крыжы усталяваны незаконныя на месцы законнага ў двукоссі расстрэлаў мірнага ні ў чым не вінаватага насельніцтва. А я дадам, што ў гісторыі быў такі прыклад, калі ось у Нямецчыне 30-х гадоў концлагеря, лагера смерти, массовое забойство. Усё проводилось по закону.
Все было по закону до 1945 года. Законы улады пишут под себе. Так. Ось. І тому там А чоловічий закон застається. Так, человеческие законы, они вечные, законы моральности, они вечные. И все может поменяться в любой момент, что будут эти люди после оказаться. Ну, вони скажуть нас, ну ми були примушені, нам Так. треба було кормити своїх Самое дітей. популярное оправдание на Нюрнбергском процессе было ну, просто виконували загад, але Так. ніхто не врятувався. Ніхто, Вот. всі були осуджені. А некоторых ще й повісили. Ось таким чином, сябри, по нашому міркуванню, все, що там відбувається, це жахливо, це незаконно. І ми запрошуємо вас виказувати на цей конт своє міркування в коментарях, що ви думаєте по цьому поводу, коли ласка коментуйте. Дякую вам. Дякую.